Аб'ектыў. Першая ў Беларусі дакладная і незалежная ад уладаў інфармацыйная перадача. Непасрэдна з твайго гораду і рэгіёну. Поўная інфармацыя без цэнзуры. Вітаем гаспадарства. Телеканал Белсат запрашае вас на ток-шоу «Форум». У студыі Белсату найцікавейшыя каментары і гарачыя дыскусіі, аб чым піша ранішняя прэса. У нас уся праўда пра палітыку, эканоміку і фінансы. Па выходных на Белсаце зоркі экрану і майстры кінематаграфіі. Нашы фільмы не пакінуць цябе абыякавым. Я сюда, камандир! Камеры! Акція! Цяпер завядзеце позву. Толькі ў нас тэлевізійны тэатр. Першая прэм'ера сезону п'еса Янкі Купалы тутэйшая. Займі месца ў першым радзе. Увечары запрашаем на найлепшыя серыялы апошніх гадоў. На пачатак Элі Макбел, пасябруй з шалёнымі юрыстамі з Бостону. Пасля працы ў нас можаш сустрэцца з афіцэрам. Ці здолее ён перамагчы гангі і прапыніць злоўжыванне ўладай. Штодня на Белсаце вялікія эмоцыі і напружаная акцыя. Шоу, сябры, з вами зноў Воля. І 30 хвілінаў найлепшай беларускай музыкі. З кожным днём на Белсаце ўсё болей музыкі. На сцэне беларускі рок, гіп-гоп, андэрграунд, найноўшыя тэледыскі і зоркі буйнога фармату. Прывітанне, everybody! І зноў з вами праграма «East Front». На Белсаце сатыра без поблажек. Моле совершенно нечего есть. Один ластик кругом и сайдин. У нас в районе все шубы поели моль. Так потравилась. Толькі ў нас незалежнае дакументальнае кіно і рэпартажы непасрэдна з Беларусі. Пабач сапраўдную Беларусь і гісторыю яе жыхароў. За камерай найлепшыя беларускія і замежныя дакументалісты. Пам'ятаєш, ровно год тому тут стояв, уше мапу споглядав, а лістях в руках тримав. Згадай, б чим тоді ти думав, про що ти мав. На Белсаце гісторыя без белых плям, рэчаіснасць без паправак чыноўнікаў. З нами сила, з нами правда, з нами любов! Жива Беларусь! Белсат. Твоё право выбору.